Вітаю ўсіх, паважанае спадарства. Сёння 29 красавіка 2024 года мы праводзім чарговае адкрытае пасяджэнне выбарчай камісіі у координаційную раду трэцяга склікання, і я зараз прадстаўлю чальцоў выбарчай камісіі, якія прысутнічаюць на сённяшнім пасяджэнні. Гэта Альвіна Мінгазова, гэта Дмітрый Лазавік, гэта Алена Філатова, Хелен-Мінская, гэта Ярослаў Бекіш, Андрэй Таманчук і я, старшыня камісіі Алена Прыходзька. Таксама на пасяджэнні прысутнічае прадстаўнік ад сакратарыята каардынацыйнай рады, які дапамагае нам, аказвае тэхнічную падтрымку, але правам голасам не валодае і ўвогуле голаса не падае. Таму вось так, усіх прадставіла. Па-першае, азнаёмлю вас з парадкам сённяшняга дня. Сёння мы разглядаем 4 асноўных пытання. Першае пытанне тычыцца скаргі на прынятае намі рашэнне адносна аднаго з чальцоў спіса блока Прокопьева Егорова. Мы вынеслі рашэнне аб выключэнні гэтага чальца са спісу, таму што на момант прыняцця рашэння у нас не было атрымана ад яго асабістых дадзеных, то бок чалавек не быў верыфікаваны праз асабісты код, і мы палічылі гэта, што чалавек нам дадзеных не прадаставіў, то бок адмовіўся ад удзелу. Але цягам часу у нас узніклі удакладняючыя абставіны, і мы зараз сёння будзем разглядаць пытанне аб адмене скасавання гэтага рашэння. Другое пытанне, якое у нас сёння на парадку дня, гэта пытанне са скаргай да нас накіраванай ад спадарыні Аліны Коўшык. Таксама нагадаю, Аліну Коўшык выключылі са спіса ад еўрапейскай салідарнасці праз тое, што на момант прыняцця камісіі рашэння у нас не было даставерных дадзеных аб тым, як насамрэч выглядае прозвішча спадарыні Аліны, як яго пазначаць у дакументах. І коротка, мы зараз сёння будзем разглядаць таксама будзем разглядаць адмену гэтага рашэння, будзем разглядаць скаргу, якое накіравана на гэтае рашэнне. Трэцяе пытанне, якое у нас на павесцы, гэта пытанне запыту і скаргі, якая у нас паступіла ад чальца спісу «Голас дыяспары. Адзінства пад межамі» Надзеі Нортан. Гэтая просьба таксама тычыцца прозвішча, і сёння мы будзем разглядаць гэтую скаргу. І чацвёртае пытанне, ад нас паступіла скарга ад лідара спісу блока Прокопьева Егорова наконт адбыўшагася на мінулым пасяджэнні люсавання і надання чальцам і ўсім выбарчым суб'ектам парадкавых нумароў, пад якімі яны зараз ужо лічацца ў выбарчых спісах. Там узнікла тэхнічная памылка, непаразумення, і вось праз гэта да нас накіравалі запыт з тым, каб пераглядзець вынікі гэтага лясавання. Вось 4 такіх асноўных пытання у нас сёння на парадку дня. І зараз, паважаныя калегі, я прашу прагаласаваць вас, ці згодны вы з такім парадкам дня. Калі вы з ім не згодны, то, калі ласка, пракаментуйце альбо ўнесіце свае карэктыроўкі, калі я штосьці некарэктна сказала. Калі ласка. Я цалкам згодны. Я таксама згодна. Згодны. Падтрымліваю. Падтрымліваю адзіная карціроўка ўнясу не еўрапейскай салідарнасці, а еўрапейскі выбар. Дзякую. Вялікі дзякуй, Алена. Насамрэч карэктыроўка вельмі істотная. Я прашу прабачэння у спіса і у лідараў спіса, што я
памылілася. Так, спіс называецца еўрапейскі выбар. Ну, тады, калі я таксама згодная з дадзенай павесткай, і у такім выпадку мы можам перахадзіць да разглядання першага пытання, якое я абвесціла. Яно тычыцца аднаго з чальцоў спісу ад блока Пракоп'еў-Егораў. Нагадаю, як там адбывалася храналогія падзеяў. Мінулае пасяджэнне у нас адбывалася о 12 гадзіне, і на гэтым пасяджэнні было прынята рашэнне аб выключэнні са спісу блока Пракоп'ева-Егорава спадара па прозвішчу Гамолка. І яно было прынятае гэтае рашэнне на падставе таго, што на той момант у нас не было ніякіх звестак ад спадара Гамолкі, то бок у нас не было ні яго асабістага дакумента, ні запоўненай формы праз асабісты верыфікацыйны нумар, што сведчыла аб тым, што гэты чалавек надаў сваю асабістую згоду на ўдзеле ў гэтым спісе і на ўдзеле ў выбарах. На падставе гэтага, на падставе адсутнасці гэтых дадзеных, камісія прыняла рашэнне аб выключэнні гэтага чалавека са спіса. Пасля таго, як нашае пасяджэнне скончылася, ад лідара спіса мы атрымалі запыт, скаргу на тое, каб гэтае рашэнне скасаваць на падставе таго, што на той момант спадар Гамолка ўсё ж такі паспеў накіраваць да нас свой запыт, але мы не паспелі яго пабачыць і апрацаваць. І у выніку мы разглядзелі ўсе абставіны гэтай справы, і насамрэч мы пабачылі тое, што асабістыя дадзеныя спадара Гамолкі былі дасланыя да нас у 11:25, то бок за больш чым за паўгадзіны, за 35 хвілін да таго, як нашае пасяджэнне адбывалася, і форма была адкрытая, і ніякія тэрміны па сутнасці скасаваныя не былі. То бок мы атрымалі гэтыя дакументы, мы верыфікавалі спадара Гамолку і верыфікавалі яго дадзеныя, ягоны беларускі пашпарт, усё адпавядае рэчаіснасці. І зараз, калі ласка спадарства, ставлю на галасаванне пытанне аб тым, каб уключыць спадара Гамолку зноў у спісак блока Пракоп'ева-Егорава пад тым парадкавым нумарам, пад якім ён там ішоў першапачаткова, і унесці адпаведныя змены у сувязі з гэтым у спіс з улікам таго, што калі мы прымем станоўчае рашэнне, то зацвердзіць тады ўжо і новы спіс у новай форме. Калі ласка, спадарства, выказвайцесь па гэтым пытанні. Ну, калі мы памыліліся, хаця фармальна, канешне, дасылаць за паўгадзіны да дэдлайна, ну, фармальна можна. Калі мы гэта не заўважылі, гэта наша памылка, то трэба выправіць. Таму я бы выступаў за тое, каб выправіць памылку. Улічваючы, што ўсе мы працуем у вельмі сціслых рамках па часе, вельмі ўсё гэта такая вельмі імклівая, хуткая кампанія, я лічу, што можна пайсці насустрач спадару Гамолка і задавальніць скаргу гэтага выбарчага суб'екта. Дякуй. Да, я тоже так считаю, что мы можем отменить свое решение, тем более верификация, документы высланы, верификация осуществлена, сомнений в личности нет, поэтому не вижу препятствий. Поддерживаю коллег. Голосую тоже за. Ну, я лічу, што гэта вось такая фармальная накладка у яго выпадку, і дакументы адказваюць тым крытэрыям, якія мы глядзім згодна палажэння. Адпаведна, я пропускаю далей і галасую за. У мяне таксама заўвагаў няма, таму што я верыфікавала асабіста гэта пашпартныя дадзеныя гэтага чалавека, яны абсалютна супадаюць з тым, як яно ёсць, як яно пададзена.
І нагадаю яшчэ раз парадак дзеянняў, каб усім было зразумела храналагічна. 22 красавіка 2024 года до нас поступила заявка на рэгістрацыю выбарчага суб'екта блока Прокоп'ева-Егорова. У той жа дзень быў дадзены адказ на тое, што заявка зарэгістраваная. 23 красавіка у 10:58 па СЭД быў накіраваны ліст з кодам унікальнага ідэнтыфікацыйнага верыфікатара і просьбай да ўсіх чальцоў, каб яны прайшлі рэгістрацыю цягам 48 гадзін. 25 красавіка 2024 года у 10:59 па СЭД выбарчая камісія, праверыўшы базу паступлення звестак аб верыфікацыі кандыдатаў, прыйшла да высновы, што прэтэндэнт Ярослав Гамолка, які значыўся ў спісе пад нумарам 32, удзельнічаць у выбарах не плануе. І, як я ўжо сказала, праз 25 хвілін у 11:25 па СЭД ўсё ж такі спадар Гамолка свае дадзеныя даслаў пасля таго, як ужо мы не правяралі больш форму. І таму на пасяджэнні, якое пачалося 12 па СЭД, базы дадзеных не перавяраліся дадаткова, у сувязі з чым было і прынята рашэнне аб выключэнні спадара Ярослава Гамолкі. Ну, але ж разам з тым, нагадаю спадарства, што палажэнне аб выбарах ад 31 красавіка 2024 года не ўтрымлівае ніякіх абавязковых тэрмінаў да працэдуры верыфікацыі кандыдата. Калі ласка, прашу яшчэ раз уважліва да працэдуры верыфікацыі. Не да працэдуры дасылання дакументаў, а да працэдуры верыфікацыі. То бок, па сутнасці, верыфікаваць людзей мы можам і зараз альбо там нешта удакладняць. Ну і адпаведна гэтага выбарчая камісія не бачыць у дзеяннях Ярослава Гамолкі парушэння. Гэта насамрэч такая тэхнічная накладка, і таму нічога не можа яму замінаць удзельнічаць у гэтых выбарах. Таму аднагалосна прымаем рашэнне уключыць спадара Ярослава Гамолку у спіс блока Прокоп'ева-Егорова пад нумарам 32 і зацвердзіць новы спіс у адпаведнасці з тым, што гэты чалавек павяртаецца на нумар 32. Рашэнне можна лічыць прынятым, і мы можам пераходзіць да наступнага пытання. Гэта справы з запытам і скаргай ад спадарыні Аліны Коўшык. І тут, спадарства, я хочу зачытаць усе абставіны гэтай справы, таму што лічу гэта вартым вельмі уважліва і дакладна прагаварыць усе абставіны гэтай справы, таму што яна зараз з'яўляецца досыць публічнай, і каб ні ў кога не было паразуменняў, і каб кожны разумеў, чым мы кіруемся і як гэтая справа выглядае, прынамсі, з нашага боку, то я буду зачытваць, можа, трошкі, выбачайце, доўгі тэкст, але вельмі важны. Итак, нагадаю, што выбарчая камісія па правядзенні выбараў у каардынацыйную раду трэцяга склікання у асобах Алены Прыходзькі, Андрэя Таманчука, Ярослава Бекіша, Дмітра Лазавіка, Альвіны Мінгазавай і Алены Філатавай разглядзелі на адкрытым пасяджэнні скаргу на рашэнне выбарчай камісіі ад 25 красавіка 2024 года аб выключэнні асобы пад нумарам 2 са спісу кандыдата выбарчага суб'екта «Еўрапейскі выбар». То бок, гэта тое, што зараз мы з вами разглядаем. Не разглядзелі, а разглядаем. Итак, хронология падзеяў. 26 красавіка 2024 года а 16:47 па СЭД на адрас выбарчай камісіі паступіла скарга ад заяўніцы Аліны Коўшык. Яна папрасіла прызнаць яе скаргу абгрунтаванай і адмяніць рашэнне выбарчай камісіі ад 25 красавіка 2024 года аб выключэнні яе са спісу кандыдатаў выбарчага суб'екта «Еўрапейскі выбар» і ўключыць у спіс кандыдатаў выбарчага суб'екта «Еўрапейскі выбар» згодна з пададзенымі на рэгістрацыю дакументамі пад імём Аліна Коўшык. Скарга пададзена ад зацікаўленай асобы, гэта што тычыцца прымальнасці разгляду скаргі, у дачыненню да якой было прынята рашэнне выбарчай камісіі. Дакумент накіраваны на канал афіцыйнай камунікацыі
і вызначаны як адпаведны пункту 16.1. І тэрмін таксама тут выкананы. Разам з тым, у парушэнні абавязковых патрабаванняў рэгламента, а менавіта пунктаў 16.1, пункт 16, заяўніца не ўказала сваё імя па бацьку і кантакт, на который накіроўваецца адказ па скарзе. Акрамя таго, указанае заяўніцай прозвішча не адпавядае раней дасланаму ідэнтыфікацыйнаму дакументу, згодна з якім заяўніца ў ім мае іншае прозвішча. Абмеркаваўшы хібы данай скаргі, выбарчая камісія прыйшла да высновы, што ў дадзеным выпадку невыкананне заяўнікам патрабаванняў рэгламента не з'яўляецца істотным, каб пакінуць скаргу без разгляду. Довады скаргі. Першае. Заяўнік сцвярджае наступнае. Падставай для выключэння мяне з выбарчага спісу паслужыла тая акалічнасць, што ў самім спісе мае анкетныя дадзеныя пазначаныя як Аліна Коўшык, а прадстаўленыя дакументы, якія пацвярджаюць асобу, утрымлівалі ў сябе падвойнае прозвішча, другая частка якога прозвішча майго былога мужа. Другое. Заяўніца сцвярджае, што па просьбе выбарчай камісіі былі дадзены падрабязныя тлумачэнні аб прычынах указання дзявочага прозвішча ў спісе кандыдатаў, якое адпавядае існуючаму. Заяўніца таксама сцвярджае, што выбарчы спіс утрымоўвае судовае рашэнне аб скасаванні шлюбу ад 8 студзеня 2024 года. Заяўніца сцвярджае, што з'яўляецца вядомай і медыйнай асобай, у сувязі з чым пазначаная яна ў спісе пад нумарам 2. Патэнцыйныя выбаршчыкі, якія яе ведаюць пад імем Аліна Коўшык, і гэта для іх важна. Да цяперашняга часу заяўніца не змяняла прозвішча, паколькі працэдура змянення анкетных дадзеных у польскіх дакументах патрабуе значнага часу. Заяўніца сцвярджае, што патрабаванні пункта 5.1 пункта 5 палажэння цалкам выкананы ў дачыненні да яе. Таксама заяўніца сцвярджае, што палажэнне і рэгламент не ўтрымліваюць жорсткіх патрабаванняў указваць дадзеныя кандыдата ў адпаведнасці з дакументамі. Сёмае. Заяўніца сцвярджае, што указанне як сапраўднага прозвішча можа ўзвесці ўзман выбаршчыкаў. Таксама заяўніца сцвярджае, што дзеянні выбарчай камісіі парушаюць права на імя, што з'яўляецца ўмяшаннем у асабістае жыццё і парушае артыкул 17 Міжнароднага пакта аб грамадзянскіх і палітычных правах. Таксама заяўніца адзначае, што абмежаванне яе правоў павінны быць скіраваным на прадухіленне пагроз бяспецы і здароўю насельніцтва. Заяўніца сцвярджае у тым ліку, што рашэнне выбарчай камісіі неправамернае, бо ягонай падставай паслужыла нежаданне ствараць прэцэдэнт, што нелегітымна, паколькі супярэчыць імкненню Беларусі і беларусаў да пабудовы дэмакратычнага грамадства і прынцыпам і асновам міжнароднага права. Гэта ўсё тое, што тычылася сцвярджэнняў ад самой гаспадарні Коўшык. Далей, разгледзеўшы і абмеркаваўшы довады скаргі, выбарчая камісія прыйшла да наступных высноваў. Першае. Камісія не пагаджаецца з довадам заяўніцы наконт падставы прынятага рашэння. Як было агучана падчас пасяджэння выбарчай камісіі, падставай для выключэння са спісу стала невыкананне фармальных патрабаванняў. Прозвішча, указанае ў спісе кандыдатаў, адрознівалася ад прозвішча паводле ідэнтыфікацыйнага дакумента. 22 красавіка 2024 года ў выбарчую камісію паступіла заяўка на рэгістрацыю выбарчага суб'екта «Еўрапейскі выбар» ад Александра Дабравольскага. Сярод кандыдатаў у спісе была адзначана Аліна Коўшык. У той жа дзень ініцыятару спіса быў дадзены адказ аб прыёме заяўкі, у якім паведамлялася, што па выніку апрацоўкі заяўкі будзе дасланы верыфікацыйны код, пасля чаго цягам 48 гадзін будзе праводзіцца верыфікацыя кожнага чальца выбарчага спісу. 23 красавіка 2024 года у 11 гадзін 10 хвілін па СЭД па выніку апрацоўкі сакратарыятам выбарчай камісіі па дадзенай заяўкі на адрас лідара спіса Александра Дабравольскага паступіў код індывідуальнага ідэнтыфікацыйнага выбарчага спісу. У лісце таксама утрымлівалася спасылка на форму рэгістрацыі для кандыдатаў выбарчага спісу і просьба прайсці верыфікацыю цягам 48 гадзін. У форме верыфікацыі чальца выбарчага спіса указваўся апошні тэрмін падачы заяўкі 25 красавіка 2024 года 11:04 па мінскім часе. 23 красавіка 2024 года паступіла заяўка ад імені Аліны Коўшык, да якой быў далучаны ідэнтыфікацыйны дакумент пашпарт Рэспублікі Беларусь на іншае імя.
24 красавіка 24 года на адрас лідара спісу выбарчага суб'екта Александра Добравольскага быў накіраваны ліст, у якім утрымлівалась просьба падаць у выбарчую камісію наступныя дадзеныя пра заяўніцы. Імя і прозвішча кандыдата згодна з дакументам, які ідэнтыфікуе грамадзянства Рэспублікі Беларусь. Другое. Імя і прозвішча кандыдата, якое яна жадае указаць у спісе кандыдатаў побач з указаным у пункце, азначаным вышэй. Трэцяе. Абгрунтаванне неабходнасці ўказання ў спісе выбарчага суб'екта імя і прозвішча, якое адрозніваецца ад указанага ў пункце 1. У 24:00 пасэт ініцыятар выбарчага спісу адказаў на электронны адрас выбарчай камісіі, што заяўніца гатова прадставіць усе дакументы і тлумачэнні. 25 красавіка 24 года о 12 гадзіне пасэт пачалося адкрытае пасяджэнне выбарчай камісіі, на якім было агучана рашэнне па рэгістрацыі і далейшым удзеле 12 выбарчых спісаў, у тым ліку еўрапейскі выбар. Да пачатку пасяджэння ў выбарчую камісію так і не паступілі наступныя звесткі ад заяўніцы. То бок, напісанае імя і прозвішча згодна з пашпартам, напісанае імя і прозвішча, якое заяўнік жадае указаць у спісе кандыдатаў, і трэцяе абгрунтаванне. Такім чынам, выбарчая камісія не мела на той момант дастатковых дадзеных, якія дазвалялі зацвердзіць кандыдатуру заяўніцы ў выбарчым спісе, і адпаведна было прынята рашэнне аб выключэнні яе са спісу кандыдатаў. На пасяджэнні выбарчай камісіі 25 красавіка быў агучаны агульны падыход для ўсіх кандыдатаў. Нагадаю яго. Указваецца імя і прозвішча, якое асоба хоча адлюстраваць у спісе выбарчага суб'екта, а побач з імём і прозвішчам паводле ідэнтыфікацыйнага дакумента. Дадзены падыход абумоўлены правам выбаршчыкаў на атрыманне інфармацыі пра кандыдатаў і спецыфікай працэдуры праходжання верыфікацыі, якая патрабуе і супастаўлення і праверку дадзеных, указаных у заяўцы ў дакументах. Камісія не пагаджаецца з довадам заяўніцы аб тым, што пазначанае ёй у заяўцы прозвішча адпавядае існуючаму, таму што існуючаму яно не адпавядае. Гэта абвяргаецца як ідэнтыфікацыйным дакументам, згодна з которым заяўнік мае іншае прозвішча, так і зместам скаргі, паводле якога заяўніца на дадзены час не змяніла прозвішча. Што тычыцца доваду заяўніцы аб просьбе выбарчай камісіі да заяўніцы даць тлумачэнне, то камісія сапраўды пагаджаецца з гэтым сцвярджэннем. Як адзначалася вышэй, ад заяўніцы патрабавалася ўказаць напісанне свайго імя і прозвішча паводле ідэнтыфікацыйнага дакумента. Жаданае імя і прозвішча, а таксама абгрунтаванне неабходнасці ўнясення ў спіс кандыдатаў прозвішча, якое адрозніцца ад пашпартнага. Аднак гэтыя звесткі не былі дасланы да пачатку пасяджэння. Выбарчая камісія не мае паўнамоцтваў самастойна ўносіць імя і прозвішча кандыдата ў спіс выбарчага суб'екта з прычыны наступнага. У адпаведнасці з палажэннем гэтыя дзеянні павінны выконвацца ініцыятарам спісу і кандыдатам спісу. Выбарчая камісія надзелена правам толькі верыфіцыраваць, супастаўляць імя і прозвішча асобы з імём і прозвішчам, указаным у ідэнтыфікацыйным дакуменце, а таксама нясе адказнасць за правільнасць напісання імя і прозвішча кандыдатаў адказнасць за правільнасць напісання імя і прозвішча кандыдатаў нясуць ініцыятар спісу і сам суб'ект, які пазначаны ў гэтым спісе. Прозвішча заяўніка паводле ідэнтыфікацыйнага нумара мае некалькі варыянтаў напісання і транслітарацыі. Заяўнік адмаўляецца ўказваць сваё прозвішча паводле ідэнтыфікацыйнага дакумента ў спісе кандыдатаў выбарчага суб'екта. Выбарчая камісія не пагаджаецца з довадам заяўніцы аб тым, што выбарчы спіс змяшчае судовае рашэнне аб скасаванні шлюбу. Выбарчы спіс такіх дакументаў не прадугледжвае увогуле. У тым ліку судовае рашэнне, на якое спасылаецца заяўніца. Спіс кандыдатаў выбарчага суб'екта змяшчае толькі пералік кандыдатаў і іх анкетныя дадзеныя, імя і прозвішча згодна з дакументамі, якія ідэнтыфікуюць асобу і пацвярджаюць наяўнасць беларускага грамадзянства. Ну а таксама па жаданні яшчэ дадаткова імя і прозвішча, якое кандыдат хоча указаць дадаткова, але разам з рэальным існуючым, якое адпавядае дакументу. Што тычыцца самога дакумента судовага рашэння, ён быў дасланы ў выбарчую камісію ў 12:05 пасэт. Гэта ўжо пасля таго, нагадаю, калі наша пасяджэнне пачалося.
з прычыны чаго не з'яўлялася прадметам даследавання і не магло ніяк паўплываць на прынятае рашэнне, якое было прынята ў той дзень. Пасля правядзення пасяджэння выбарчая камісія прааналізавала дакумент, ён дасланы ў электронным выглядзе на польскай мове без рэквізітаў, адсутнічала печатка і подпіс. І ў ім фігуруе прозвішча, якое адпавядае прозвішчу, якое пазначана ў пашпарце, але якое не адпавядае прозвішчу, якое пазначана ў спісе. Выбарчая камісія прыходзіць да высновы, што дадзены дакумент пацвярджае наяўнасць у заяўніцы прозвішча, якое адрозніваецца ад указанага ў заяўцы. Довад заяўніцы пра тое, што патэнцыйныя выбаршчыкі ведаюць яе пад прозвішчам Коўшык, прыняты выбарчай камісіяй як абгрунтаванне неабходнасці ўказаць яго ў спісе кандыдатаў побач з сапраўдным прозвішчам. Але дадзеная аргументацыя адсутнічала, нагадаю, на момант правядзення пасяджэння выбарчай камісіі 25 красавіка і, адпаведна, на той момант таксама не магла ніяк улічвацца. Што тычыцца доваду заяўніцы пра тое, што змена прозвішча патрабуе значнага часу, выбарчая камісія не лічыць такі аргумент пераканаўчым для адмены прынятага рашэння. Выбарчая камісія не пагаджаецца з тым, што ў дачыненні да заяўніцы выканана патрабаванне пункта 5.1 і пункта 5 палажэння. Згодна з дадзенымі падпунктам, копіі дасланых дакументаў павінны пацвярджаць асобу кандыдата. Імя асобы, пазначанай у спісе кандыдатаў пад імём Аліна Коўшык, не супадала з дадзенымі, указанымі ў пашпарце. З прычыны чаго выбарчая камісія прыйшла да высновы аб неабходнасці правядзення поўнай верыфікацыі ў дачыненні да заяўніцы і высвятлення прычынаў несупадзення дадзенага спісу і дакументу. Па выніку высвятлення абставінаў выбарчая камісія так і не атрымала адпаведных звестак, якія патрабаваліся ад іншых кандыдатаў у аналагічных сітуацыях. Напісанне імя і прозвішча згодна з дакументам, жаданне для ўказання імян і прозвішча, а таксама абгрунтавання. Выбарчая камісія пагаджаецца з довадам заяўніцы пра тое, што палажэнне і рэгламент не ўтрымліваюць патрабаванняў да спісаў кандыдатаў, прычым не толькі жорсткіх, але і ўвогуле не прадугледжаны шэраг працэдурных пытанняў. З гэтай прычыны у адпаведнасці з падпунктам 4.9.3 пункта 4 палажэння выбарчая камісія надзелена кампетэнцыяй па распрацоўцы ўласных правіл і працэдур. Агульны падыход да афармлення спісаў кандыдатаў вынікаў з дасланага ў бок ініцыятараў спісу ліста і агучаны публічна 25 красавіка 2024 года на пасяджэнні. Выбарчая камісія адзначае, што рашэнне аб выключэнні кандыдата са спісу выбарчага суб'екта можа быць адменена ў любы момант да пачатку галасавання пры ўмове выканання працэдуры верыфікацыі. Выбарчая камісія не пагаджаецца з довадамі заяўніцы аб тым, што указанне яе сапраўднага прозвішча ўводзіць у зман патэнцыйных выбаршчыкаў. Згодна з палажэннем выбарчы працэс ажыццяўляецца на аснове празрыстасці, што па меркаванні выбарчай камісіі азначае права выбаршчыка ведаць сапраўдныя імёны і прозвішчы асобаў, за якіх яны аддаюць свае галасы, што не ёсць падманам. Указанне пашпартных дадзеных у спісе кандыдатаў з'яўляецца агульнай практыкай вядзення дэмакратычнага выбарчага працэсу ў краінах свету і адпавядае агульна прызнаным прынцыпам правядзення дэмакратычных выбараў. Што тычыцца доваду заяўніцы аб тым, што апублікаванне сапраўднага прозвішча з'яўляецца ўмяшаннем у яе прыватнае жыццё і парушае права, прадугледжанае артыкулам 17 Міжнароднага пакта аб грамадзянскіх палітычных правах, то камісія азначае наступнае. Сапраўднае прозвішча кандыдата не апублікавана і не будзе публікавацца намі да моманту атрымання на гэта згоды самой асобы. Што тычыцца патрабавання ўказаць яе ў спісе кандыдатаў, камісія не лічыць гэта парушэннем права на ўласнае жыццё, як і на ажыццяўленне палітычнай дзейнасці. Як я ўжо адзначала вышэй, згодна з тым, што выбаршчык мае права ведаць сапраўднае імя чалавека, за якога ён галасуе. Публічная асоба апрыёры карыстаецца меншым узроўнем абароны ад умяшання ў асабістае сямейнае жыццё, ад разглашэння іншай, нават канфідэнцыяльнай інфармацыі аб ёй. І такі стан рэчаў тлумачыцца роляй і месцам, якое займае вышэй узгаданая асоба ў грамадскім жыцці краіны. Згодна з пунктам 6 рэзалюцыі ПАСЕ нумар 1165 ад 98 года о праве на недатыкальнасць асабістага жыцця,
Цытую: «Публічныя фігуры павінны прызнаць тую акалічнасць, што асаблівае становішча, якія яны часта па ўласным выбары займаюць у грамадстве, аўтаматычна вядзе да ўзмацнення ціску грамадскасці ў дачыненні да іх асабістага жыцця. У адпаведнасці з пунктам 9 пэўныя факты з прыватнага жыцця публічных і ў прыватнасці палітычных дзеячоў, вядома ж, могуць мець цікавасць для грамадзян, і такім чынам чытачы, якія таксама з'яўляюцца і выбаршчыкамі, маюць права быць у курсе такіх фактаў. Такім чынам, выбарчая камісія не бачыць парушэння ў патрабаванні палітыка давесці да выбаршчыкаў інфармацыю пра сваё сапраўднае прозвішча. Насуперак доведу заяўніцы, выбарчая камісія не лічыць, што сваімі дзеяннямі яна таксама стварае бяспеку для здароўя насельніцтва, як і ягонай бяспецы. Прынамсі, ад заяўніцы не паступала просьбы не ўказваць яе сапраўднае прозвішча, матываванай клопатам пра здароўе альбо бяспеку за насельніцтва. Выбарчая камісія не пагаджаецца таксама з довадамі заяўніцы аб падставе прынятага рашэння, паколькі ён супярэчыць фактычным абставінам. Мэта не ствараць прэцэдэнт не з'яўлялася падставай для рашэння камісіі. Рашэнне было прынята на падставе невыканання патрабаванняў да спісу выбарчага суб'екта і праходжання працэдуры верыфікацыі. Я гэта падкрэсліваю. Менавіта на гэтым нашае рашэнне і асноўвалася, было заснавана. Гэтыя патрабаванні аднолькавыя для ўсіх і выконваліся ўсімі кандыдатамі без выключэння, апроч заяўніка дадзенай скаргі. Што тычыцца доваду аб парушэнні міжнароднага права, заяўніца не ўказала, якія канкрэтныя нормы былі парушаны, што не дазваляе тут ужо належна разгледзець гэтае пытанне. Такім чынам, я вынашу ўсё адзначанае на меркаванні выбарчай камісіі. Калі ласка, спадарства, выказвайцеся па ўсяму таму, што я зараз сказала. Гэта было, канешне, доўга, але і, як мы бачым, справа аказалася не такой простай. Калі ласка. Пытанне, ці можна, ці могуць члены выбарчай камісіі, напрыклад, я звярнуцца з просьбамі да ўдзельнікаў выбарчага працэсу. І гэта будзе нармальна так зрабіць. Пра якую просьбу зараз вядзецца, можа, тады паясніце, калі ласка, пра якую просьбу вядзецца? У мяне ёсць да таго, што вы, спадарня спікер, сказалі, у мяне ёсць яшчэ некалькі дабаўленняў. Па-першае, уся гэтая сітуацыя стварыла шмат публічных з'яў. Некаторыя з іх, напрыклад, спробы выкарыстаць тэлефоннае права, спробы ў публічнай прасторы ад іншых публічных людзей звярнуцца альбо да выбарчай камісіі, альбо да членаў выбарчай камісіі наўпрост з просьбай нешта патлумачыць, спробамі неяк паўплываць на рашэнне і так далей. Я б хацеў папрасіць усіх і грамадства, і выбарчыя суб'екты, і чальцоў спісу, каб гэтыя спробы не былі такімі інтэнсіўнымі. Калі магчыма, зразумела, што ўсе мы іх не спынім, бо ў любым выпадку у нас ёсць гэтыя спробы ціску з абодвух бакоў. І з боку тых, хто лічыць, што мы павінны як камісія прыняць адно рашэнне, і з боку тых, хто лічыць, што мы не павінны прыгібацца там і так далей. Я б хацеў задэклараваць тое, што мы ў любым выпадку не будзем дзейнічаць, сыходзячы з таго, што хтосьці да нас звяртаецца. Акрамя тых, хто нас стварыла, учредила Координаційная рада, яна можа нас распусціць, нават Координаційная рада не можа ўплываць на нашы рашэнні. І таму, калі вы пішаце ў асабістыя, альбо калі вы тэгаеце нас у соцсетках, але праз медыа да нас звяртаецеся, мейце, калі ласка, на ўвазе, што у нас не будзе асабістых тлумачэнняў, мы ўсё тлумачым публічна, ёсць дакументы, ёсць паседжанні, ёсць відеозапісы. Ну і проста не чакайце, што гэта будуць такія адказы. Таму гэта ўсё не мае сэнсу, акрамя
акрамя можа і такой добрай з'явы, як падвышэнне цікавосці да выбарчага працэсу. Але гэтым не займаецца выбарчая камісія. Гэта калі вам такое падабаецца, ну, гэта вы такі эфект ствараеце. Это першая просьба з майго боку улічваць гэта. Другая просьба мне да гаспадарні Аліны Ковшык. Мне падаецца, што было б, што мы нават маглі б наадварот, ну я скажу ад сябе, бо мы гэта не абмяркоўвалі, канешне, што я б звярнуўся з просьбай даць дазвол выбарчай камісіі, пакуль яшчэ такія працэсуальна такія магчымасці не вычарпаны, пазначыць, вярнуць яе ў спіс і пазначыць яе сапраўднае імя і ў дужках імя, пад якой яе ведаюць выбаршчыкі, такім жа чынам, як гэта робіцца там у выпадку іншых публічных асобаў, у якіх абсалютна такая ж сітуацыя, падвоеныя прозвішчы, частка з якога невядома для паблісціці, але ж выкарыстоўваецца для афіцыйных працэдур і дакументаў там пры спробах пры набыцці квіткоў, адкрыцці банкаўскіх рахункаў, рэгістрацыі грамадскіх аб'яднанняў ці фондаў ці нешта такое, бо грамадскія структуры па ўсім свеце дзейнічаюць фармальна, і там патрабуецца прад'явіць пашпарт ці іншы дакумент, і у нас тая самая сітуацыя. Такім чынам я асабіста, хоць это можа быць і неправільна працэсуальна, звяртаюся да гаспадарні Аліны з тым, каб вычарпаць гэтую сітуацыю, каб яна дала дазвол выкарыстоўваць яе імя і прозвішча такім жа чынам, як мы выкарыстоўваем астатнія. Падвоенае сапраўднае прозвішча і прозвішча, пад якое яе ведаюць выбаршчыкі ў дужках. Дзякуй. Калі ласка, калегі, слушную прапанову мы пачулі ад гаспадара Ярослава Бекіша. Калі ласка, хто яшчэ хоча выказацца па дадзеным пытанні? Ну, я хотела бы выказаться, пакольку відавочна, што на нас спрабуюць ціснуць рознымі спосабамі. Па-першае, гэта не ёсць вырашэнне пытання, а па-другое, я хотела бы зазначыць, калі прааналізировать усе тыя паседжанні, якія мы публічна праводзім, мы заўсёды абапіраемся на дакументы, на палажэнне, якое рэгламентуе нашу працу. Мы заўсёды абгрунтавана падаем інфармацыю, чаму было прынята тое альбо іншае рашэнне. І ніколі ў сваіх рашэннях мы не кіруемся эмоцыяй альбо асабістым стаўленнем да асобы. І я хочу зазначыць, што гэта тычыцца кожнага чальца выбарчай камісіі. Я не бачу з іх боку асаблівай зацікаўленасці ў той альбо іншай асобе. Адпаведна, любыя спробы нас пераканаць у эмацыйным звароце альбо ў іншых метадах уплыву, мы ў любым выпадку будзем кіравацца дакументамі, якія ясна рэгламентуюць нашу працу з адной простой прычыны. На сённяшні дзень выбарчая камісія ў гэтым складзе, мне падаецца, прэцэдэнт для Рэспублікі Беларусь, пакольку вось такія празрыстыя выбары мы бачым упершыню за доўгі час. Адпаведна, тая адказнасць, якая ляжыць на сённяшні дзень на выбарчай камісіі, гэта ўплыне на нашае далейшае жыццё. Адпаведна, на сённяшні дзень мы адкінулі ўсе эмоцыі, усе асабістыя нашыя стаўленні да розных людзей, якія сённяшні дзень з'яўляюцца кандыдатамі ў каардынацыйную раду трэцяга склікання, і кіруемся выключна тымі дакументамі, якія ясна рэгламентуюць нашу працу, і ў пытаннях, дзе мы не зусім можам ясна зразумець, што іменно мы мусім рабіць у гэтым выпадку, мы кіруемся зноўку палажэннем, якое кажа, што мы можам прымаць нейкія нюансы і распрацоўваць методыкі для того, каб прыняць яснае, зразумелае ўсім рашэнне. Таму я прапаную не спрабаваць ціснуць на выбарчую камісію, а абгрунтавана падысці і адказна да пытання, якое мы сёння ўздымалі. Шчыра дзякуй. Я хотела бы добавить со своей стороны менее юридическим языком о том, что избирательная комиссия достаточно такой формалистский орган. На самом деле верификация лиц из списка осуществляется путем сверки определенных данных. И если эти данные не совпадают, соответственно, избирательная комиссия может запрашивать определенные документы.
несмотря на то, что на самом деле у каждого может быть какая-то своя личная причина, но формально решение о расторжении брака, которое не включает в себя сведения о перемене фамилии и отсутствует любой иной документ, свидетельствующий о том, что фамилия была изменена. То есть для комиссии это не совпадение данных личных в списке и в документе, который удостоверяет личность. К сожалению, намерения – это не документы. Намерение о том, что фамилия, возможно, будет изменена, либо не будет. То есть это не документ, по которому нельзя верифицировать. На сегодняшний день она не изменена, поэтому комиссия действует, исходя из тех документов, которые есть сейчас. Также я хотела бы отметить, что в такой ситуации, когда невозможно изменить документы, находятся все участники избирательного процесса, и в этом плане они одинаковые. Если комиссия сделает исключение для одного человека, то это будет такая позитивная дискриминация для этого человека. Соответственно, что касается того, что возможно указание реальных данных в списке повлияет в худшую сторону на узнаваемость данного лица, с учетом того, что этот вопрос получил уже такую медийность, мне кажется, что вопросов о том, что кто-то вообще перепутает указанное лицо с каким-то иным лицом, даже не стоит. Я бы скорее это обратный эффект вся эта история получила. Вот, с моей стороны все. І я яшчэ нагадаю, што ўсё-такі гэтая медыйнасць была справакавана не з нашага боку. Зміцер, калі ласка. Я хотел бы дадаць наступнае, што цяперашняя выбарчая кампанія праводзіцца са значнымі спрашчэннямі і дапушчэннямі. Мы не патрабуем ад кандыдатаў ні дэкларацыі аб маёмасці і доходах, ні звесткі аб складзе сям'і, ні іншых дадзеных. І ў сувязі з гэтым давайте хаця б не будзем дапускаць маніпулявання асабістымі дадзенымі кандыдатаў, якія могуць увесці ў нейкі там падман выбаршчыкаў. Таму я галасую супраць задавальнення скаргі Аліны Коўшык і галасую за тое, каб пакінуць рашэнне нашай камісіі, папярэдняе рашэнне нашай камісіі ў сіле. І, безумоўна, як сказаў калега Яраслаў, паважаны калега Яраслаў, камунікацыю трэба будзе працягнуць. Я лічу, што адпаведны ліст трэба даслаць спадарыні кандыдату. Дзякую, у меня все. Ну, я хотел бы добавить, вернее, даже не добавить, потому что коллеги очень четко, ясно и полно все разложили и изложили. Также хотел бы сказать, что комиссия действует только на основании тех документов, которые у нас имеются. Исходя из имеющихся документов, было принято соответствующее решение, которое, я считаю, что соответствует справедливости, скажем так. И решение комиссии, считаю, что было, в общем-то, законным и соответствовало положению о выборах. Спасибо. Ну, мне ўжо няма чаго дадаць да ўсяго, што адзначылі калегі. Тады давайте так, раздзелім на две часткі. Па-першае, прагаласуем зараз за адмену нашага рашэння альбо за тое, каб пакінуць яго у тым выглядзе, як было, а потым яшчэ за тое, каб накіраваць да спадарыні Аліны вось гэтую просьбу выканаць нашае патрабаванне і спытаць яе, ці гатова яна
на тое, каб пазначыць сваё прозвішча, як яно ёсць у яе ў пашпарце, і тады у нас будуць нейкія падставы перагледзець сваё рашэнне. Калі ласка, гаспадарства, давайте галасаваць. Дзіма ўжо высказаўся, Зміцер высказаўся наконт таго, што ён супраць адмены рашэння. Астатнія чальцы, калі ласка. Калі можна, я б тут удакладніў, што я таксама супраць адмены рашэння, бо я не вижу падставаў для гэтага. Але гэта не канчатковае выключэнне спадарні заяўніцы са спіску. Я маю на увазе пакуль што рашэнне такое, але ўсё яшчэ ёсць магчымасць выканаць патрабаванне палажэння, абскардзіць яго, так, альбо прапанаваць тыя дадзеныя, якія патрэбны ў тым выглядзе, у якім іх даюць астатнія кандыдаты. І тады мы аставляем магчымасць для таго, каб пераглядзець гэтае рашэнне. Так я гэта бачу. У такім выпадку я згоден з тым, што сказаў Зміцер, гатоў галасаваць. Калі ласка, астатнія чальцы. Я лічу, што пакуль рашэнне камісіі мусіць быць у сіле да моманту, пакуль магчыма з таго боку не выправіць гісторыю. Таму я пакуль пакідаю рашэнне камісіі ў сіле. Решение оставить в силе. Я также за это голосую. И предложить скорректировать данные, возможно, согласно процедуре, которая есть на сегодняшний день. Я таксама згодна з калегамі. Я галасую за тое, каб пакінуць папярэдняе рашэнне ў сіле. Нагадаю, што гэтае рашэнне, якое мы зараз прынялі аднагалосна, можна таксама абскардзіць паўторна, але мы гатовыя накіраваць, і мы не гатовыя, мы накіруем, таму што мы зараз гэта ўжо вырашылі зрабіць, да спадарні Аліны зварот аб тым, каб наступнага складу, наступнага зместу. Калі спадарыня Аліна Коўшык будзе гатовая выканаць нашае патрабаванне і пазначыць у спісе сваё сапраўднае імя, а побач імя, якое яна хоча, каб ужывалі, то, канешне же, мы гатовы пераглядзець гэтае рашэнне. Але я яшчэ нагадаю спадарству, што некалькі гадзінаў таму спадарыня Аліна Коўшык дасылала да нас просьбу пакінуць яе імя як ёсць. Тым не менш, усё роўна, так як яно ўсё ж таки не тычылася гэтае ўдакладненне прадмету таго, што мы зараз разглядалі, мы накіруем да спадарыні Аліны Коўшык зварот і прапанову, каб яна сваё імя пазначыла як ёсць. Калі не, тады ўжо у нас няма ніякіх ні аргументаў, ні магчымасцяў, ні пэўна сэнсу нейкім чынам далей камунікаваць. Я прошу прощения. Так, прошу прощения, потому что потом скажут, что нарушение регламента, я не высказывался. Поэтому поддерживаю коллег, считаю, что, в общем-то, основания для отмены решений на данный момент оснований не имеется. Поэтому, соответственно, поддерживаю коллег. Так, выбачаюсь, Андрей, гэта моя памылка, я не заўважыла гэтага, дзякуй. Коллеги, у меня есть яшчэ пытанне, да якога часу мы можем в гэтым рэжыме працягваць, бо мне падаецца, што можа да пачатку агітацыйнай кампаніі альбо да пачатку правядзення галасавання, я маю на увазе ўжо выбаршчыкаў, то бок можа мы адразу вызначымся з гэтым. Ну, агітацыйная кампанія то ўжо пачалася 25 красавіка. То яно ўжо цягнецца. Ну, па сутнасці, тэрмін у гэтым сэнсе не абмежаваны, абмежаваны ён толькі логікай. Калі ўжо выбары самі пачнуцца, а чалавека не будзе ў спісе, ну, то, пэўна, ўжо і няма за каго галасаваць. Цягам гэтага часа у нас ёсць момант падаваць скаргі, абскарджваць, альбо там ужо прыняць нейкае канчатковае рашэнне. Ну, пакуль яшчэ вось мы пакідаем такую магчымасць і са свайго бока мы яшчэ раз зацверджваем, што мы не пойдзем ні на какія саступкі выключэння, кіруючыся эмоцыямі, там, уваходам у чыёсьці становішча. Калі ласка, калі вы гатовы
гаспадарыня Аліна Коўшчык выканаць патрабаванні нараўне з усімі, абсалютна з усімі іншымі кандыдатамі. Калі ласка, мы гатовы пераглядзець нашае рашэнне. Калі вы не гатовы, для вас настолькі прынцыпова ваша вось гэтая пазіцыя, што пазначыць толькі ваше імя Аліна Коўшчык і не пазначаць, як яно сапраўдна выглядае ў пашпарце, то тут ужо у нас таксама няма ніякіх інструментаў, каб гэтую сітуацыю вырашыць нейкім іншым чынам і адменіць сваё рашэнне. Давайте шукаць пазітыўнае перад тым, як пайсці да наступнага пытання. Гэтая сітуацыя стварыла гаспадарню Аліну Коўшчык магчымасць самай вядомай кандыдаткай на гэтых выбарах. Можа, гэта хоць які-небудзь плюс, які мы маем ад гэтай сітуацыі, кампенсацыйны, ну і можам, падаецца, рухацца далей. Дмитрий руку держит. Калі ласка, Зміцер. Так, наконт дэдлайнаў, тое, што Ярослаў сказаў цалкам згодны. Трэба нейкі тэрмін вызначыць для паўторных абскарджванняў там і змен спісаў, таму што агітаваць выбарчы суб'ект можа за адзін спіс, а калі ён істотна змяняецца, там ужо будзе зусім другая карціна. Прапаную гэта разгледзець у працоўным парадку на асобным паседжанні выбарчай камісіі, потым давесці да грамадскасці. Мы можам прапанаваць тэрміну 24 гадзіны з моманту атрымання на тое, каб паўторна абскардзіць. Добра. Вось такі тэрмін, напрыклад, Дзякуй. пазначыць. Давайте пераходзіць да наступнага пытання. Наступнае пытанне у нас таксама да нас паступіла скарга ад адной з удзельніц спіса, ад лідаркі спіса, ад «Голас дыяспор адзінства пад межамі» Надзеі Нортан. Яна у сваёй скарзе указала, што наступнае. Вітаю, шаноўная выбарчая камісія. Падаю скаргу на тое, што без майго дазволу на сайце каардынацыйнай рады ў спісе выбарчых суб'ектаў было пазначана яе дзівочае прозвішча. Вось. І таксама яна указала сваё імя і прозвішча, якое згодна з пашпартам, і прозвішча, якое яна б хацела адлюстраваць у спісе, то бок, якое яна мае у шлюбе з грамадзянінам іншай краіны. Вось. Ну, вось гэтая скарга, можа, дзесьці часткова тоесная сітуацыя, часткова не, але прозвішча гаспадарні Нортан зараз у спісе выглядае так, што напісана Надзея Нортан і ў дужках напісана яе прозвішча, якое адпавядае таму, што пазначана ў беларускім пашпарце. І тут, калі ласка, выказвайцесь, калегі, што ў скарзе напісана, што мы без дазвола па сутнасці чалавека гэта зрабілі. Тут я могу сказаць, што як жа мы без дазвола зрабілі, калі да нас былі дасланыя дакументы. Па-першае, гэта было пазначана ў самім спісе, які быў пададзены лідарам спіса і складзены ім, то бок мы не самі туды гэтае прозвішча ўвогуле прыпісвалі. Па-другое, сама гаспадарыня Надзея Нортан да нас дасылала верыфікацыйныя дакументы, яна пазначала ў косачках, што гэта яе прозвішча дзівочае. Тым не менш, яно адпавядае менавіта таму дакументу, які мы спраўдзілі яе асобы. І вось дадзеная скарга разглядаецца, калі ласка, паказвайцеся. Таксама важная акалічнасць яшчэ ў сваём лісце папярэднім да нас Надзея Нортан указвала, што пазначэнне гэтага прозвішча можа быць небяспечным для яе і для яе родных. Вось такая яшчэ акалічнасць дададзена да аргументаў, чаму мы павінны зараз гэта прозвішча змяніць. Я менавіта возьму слова. Зноўку я буду абапірацца на палажэнне, на крытэрыі верыфікацыі, з якімі мы працавалі. Гэта тычыцца яе асабістага жыцця, вось гэта змены і перамены прозвішчаў. Мы кіруемся беларускім дакументам. Для нас самы галоўны ідэнтыфікацыйны маркёр быў наяўнасць беларускага грамадзянства
і любы дакумент, якой можа пацвердзіць альбо скасаваць гэтае палажэнне. Адпаведна, калі мы разглядаем на этапе верыфікацыі асобу, мы павінны сверыць гэтыя дадзеныя асобы па дакуменце, якой у нас ёсць на руках. Адпаведна, калі мы кажам пра выбары ў іншай краіне і наяўнасць грамадзяніна іншай краіны, гэта адна справа. Калі мы кажам пра выбары ў беларускую структуру, мы кіруемся беларускім пашпартам. Адпаведна, зноўку на гэтым ужо палягала Алена, наша старшыня, што мы не можам людзей уводзіць у падман, зменьваючы прозвішчы альбо прыхоўваючы асобу з ўласнага пункту гледжання. То бок, тут палажэнне нас забавязае аб тым, што мы мусім падаць дадзеныя, згодна якіх мы ідэнтыфікавалі асобу. Гэта пашпарт грамадзяніна Беларусі з наяўнасцю грамадзянства Рэспублікі Беларусь і з узростам больш за 18 год. Адпаведна, я не бачу нейкай асабістай праблемы, тым больш, што калі мы кранемся пытання бяспекі, выявіцца вельмі непрыемных рэчаў, і я бы не хацела іх зараз агучваць у прамым эфіры, але тым не менш, мяне выклікае гэта некаторыя сумневы. Адпаведна, тую форму, у якой мы падалі яе ў спісе, я лічу яе адзіна карэктнай, адпаведна, зменьваць на сённяшні дзень рашэння, абгрунтаванняў і падстаў я не бачу. Дзякую. Я соглашусь с Еленой. Хочу добавить, в свою очередь, что участие в выборах, мы исходим из того, что каждый субъект, член списка, отдает отчет в том, что он делает. И перед подачей документов взвесил все за и против участия в выборах, потому что с точки зрения юрисдикции Беларуси это может повлечь за собой определенные последствия. И в этом моменте, с учетом того, что необходимо было при подаче заявки ставить определенные галочки, согласия о том, что документы будут переданы, что в положении, что человек ознакомился с положением, в котором указана публичность, что человек осознавал и давал себе отчет, в том числе думая о своих родственниках. И у меня возникает вопрос на сегодняшний день, когда списки уже как несколько дней опубликованы, какое-либо решение за либо против повлияет ли на ситуацию безопасности, у меня вызывает сомнение, потому что данные списки уже опубличены, и опубличены согласно тем нормам и регламентам, и, соответственно, списки, как старшиня спадарыня наша указала, о том, что они составлялись не избирательной комиссией, а самим субъектом. Коллеги, хто ж Ярослав? Калі ласка, Ярослав. Мне падаецца, мы гэта пытанне можам падзяліць на два. Першае, ці мы сапраўды памыліліся, альбо зрабілі нешта, што не павінны былі рабіць. А другое, што зараз з гэтым рабіць? Першае, спадарыня Надзея кажа, што мы без яе дазволу выкарысталі імя. Я тут згоден з аргументацыяй, якая ўжо прагучала. Мы не выкарыстоўвалі імёны, якія нам не падаваліся. І мне вельмі, я спачуваю усім нашым заяўнікам і заяўніцам, якія апынуліся ў такой сітуацыі, але гэта не камісія падавала спісы. Мы іх правяралі, мы іх узгаднялі, і мы іх публікавалі, але складалі не мы. Калі мы з гэтым згодны, можам пераходзіць да другой часткі, што з гэтым рабіць. І тут, як Альвіна сказала толькі што, яны ўжо апублікаваны некаторы час. І мы не адматаем гэта назад, нават калі гэта бы мы памыліліся, то ўсё роўна у нас няма такой магчымасці. І таму я бы прапанаваў таксама звярнуцца да спадарні Надзеі з запытам
што яна лічыць зараз. Бо калі яна кажа пра бяспеку, гэта не наша праца сцвярджаць, ці гэта бяспечна, ці не. Але я думаю, што мы маглі бы з ёй узгадніць, што яна, яна мае права там адклікаць сваё прозвішча з гэтага ліста, альбо там яшчэ нешта прапанаваць. Я бы звярнуўся да яе з запытам аб тым, як яна бачыць зараз выйсце, бо што з свайго боку мы можам зрабіць, я не разумею, скасаваць сваё рашэнне, ці якія яшчэ ў нас ёсць магчымасці зараз. Дзякуй. Андрей, Дмітр, ці хочаце вы выказацца? Дмитрий. Так, Дякую. я прапаную рашэнне камісіі пакінуць у сіле, адпаведна у задавальненні скаргі адмовіць, і буду за гэта галасаваць. Камунікацыю, як прапанаваў шаноўны калега Ярослаў, будзем працягваць. Будзем шукаць кропкі сутыкнення і паразумення. Я прашу прабачэння яшчэ раз, калегі, можа я згубіўся, але скарга ёсць скарга, але ці можна вас, гаспадарня старшыня, папрасіць яшчэ раз нагадаць, што ў гэтай скаргі з'яўляецца прапановай ці просьбай да нас? Зварот ад спадарні Нортан утрымліваў просьбу па меркаваннях бяспекі прыбраць са спісу кандыдатаў яе дзівочае прозвішча. Па сутнасці, у гэтым была просьба. І па-першае, мэтамі бяспекі, па-другое, што вынікала, што мы без яе дазволу гэта зрабілі. Але як мы тут ужо абмеркавалі, мы нічога не рабілі без дазволу і самі нічога не прыдумлялі, гэта прозвішча было напісана першапачаткова, гэта першае, што тычыцца гэтых момантаў. Па-другое, я нагадаю гаспадарству ўсім нам, што Каардынацыйная рада афіцыйна з'яўляецца прызнаным беларускім рэжымам экстрэмісцкім фармаваннем. І мне падаецца, калі чалавек свядома ідзе ў дэлегаты экстрэмісцкага фарміравання, то падбаць пра сваю бяспеку сваіх родных, гэта справа самога выбарчага суб'екта, лідараў спісаў, якія павінны гэта даводзіць да сваіх людзей, і кожнага чалавека ўласна. Таму што гэта і пра свядомасць, і пра адказнасць, і пра магчымасць пралічыць свае рызыкі, і пра тое, як далей чалавек будзе працаваць у Каардынацыйнай радзе. Ён павінен гэта таксама утрымліваць. Тут можа яшчэ быў такі момант, што тычыцца таго, што, умоўна кажучы, там беларускія спецслужбы не ведалі гэтага прозвішча, то тут мне таксама трошкі будзе дзіўна. Вы сур'ёзна лічыце, што яны не ведаюць нашых прозвішчаў і нічога пра нас, то бок, гэта зараз для іх будзе нейкім такім інсайтам ці што. Гэта такая ўжо ад мяне ремарка, менавіта пра тое, калі мы тут з вами разважаем пра ўсе тыя аргументы, якія прагучалі. Я бы еще хотела напомнить, что мы все-таки действуем в юрисдикции белорусского права, и поэтому документ, фамилия это была указана, потому что она указана непосредственно в белорусском паспорте, и нами тоже было установлено, что достаточно на протяжении длительного времени, не год, не два, не 5, фамилия эта не была изменена. Поэтому, опять же, для верификации мы просто обязаны указывать ту фамилию, которая указана в белорусском документе. Потому что для Беларуси этот человек именно существует под этой фамилией. То есть это не просто так нами указано. Все у меня. Андрей, калі ёсць у вас штосьці дадаць, калі ласка, калі не. Я поддерживаю коллег, считаю, оснований никаких нет для отмены решения, поэтому предлагаю оставить его в силе.
Я таксама згодна, што не бачу ніякіх падставаў, і адзінае, што мы можам прапанаваць, мне падаецца, у даным выпадку, калі насамрэч чалавек лічыць, што для яго это небяспечна, то ён заўжды можа зняць сваю кандыдатуру, выдаліцца з выбарчых спісаў і тым самым як бы закрыць гэтае пытанне з асабістай бяспекай у тых умовах, дарэчы, да таго, што сказаў Яраслаў, а што мы можам зрабіць зараз, калі сітуацыя вось такая. Вось толькі такі варыянт. Таму давайте яшчэ раз, можа, я трошечки прапусціла. Галасуем за тое, каб пакінуць скаргу без задавальнення, вось, альбо задаволі скаргу. Галасуем, калі ласка. Пакінуць скаргу без задавальнення. Рашэнне оставить у силе. Дякую. Оставить без рассмотрения жалобу. Я бы сказал, оставить без удовлетворения. Ой, да, спасибо, да, без удовлетворения, да. Я согласен, коллеги. Я лічу, што рашэнне камісіі пакідаем у сіле і адмовіць у скаргі. Я не вижу сэнсу, нават калі мы зараз выканаем гэтую прапанову, то што гэта зменіць, бо мы ж уже спісы апублікаваныя. Да гэтага я згоден з той аргументацыяй, пра якую мы тут прыводзілі, таму я падтрымліваю калег. Я таксама падтрымліваю калег і галасую за тое, каб не ўносіць нейкія змены і гэтую скаргу пакінуць без задавальнення. І такім чынам, калегі, рашэнне прынята, мы пераходзім да разгляду апошняга пытання, оно тычыцца інцыдэнту, які адбыўся падчас лёсавання, прызначэння выбарчым спісам іх парадкавых нумароў. І тут я папрашу выказацца Зміцер Лазавіка, які непасрэдна гэтае лёсаванне праводзіў. Нагадаю, што да нас звярнуліся з просьбай перагледзець вынікі гэтага лёсавання, таму што там адбылася тэхнічная памылка. Зміцер, калі ласка. Вядома ж, я напартачыў, мне і адзімвацца. Коротка, пастараюся вельмі коротка ўсё расказаць, як адбывалася. Напярэдадні на працягу некалькіх тэстаў нам ChatGPT даваў тыя вынікі, якія былі нам патрэбны, а менавіта насупраць назвы кожнага выбарчага суб'екта ставіў нумары ў адвольным ці ў лёсавым парадку. На жаль, падчас простага этэру, падчас трансляцыі гэта не адбылося. То бок ChatGPT не даў нам той вынік, які мы чакалі. Таму я у надзеі, што з другой спробы ён дасць нейкі іншы вынік, націснуў яшчэ раз. Гэта адбылося, мы уважліва пераглядалі трансляцыю, гэта адбылося на працягу 1 секунды. Відавочна, што я нават гэтыя лічбы не паспеў супаставіць. І таму я прапаную наступнае. Я прапаную тыя нумары, якія мы прысвоілі выбарчым суб'ектам, пакінуць у сіле, лічыць гэтую памылку элементам лёсавання і у падтрымку сваёй гэтай пазіцыі хацеў бы яшчэ дадаць, што правядзенне новага лёсавання альбо выкарыстанне папярэдніх вынікаў, і яно прывядзе да яшчэ большых пытанняў. І ускосна я бачу, што астатнія выбарчыя суб'екты з гэтым пагадзіліся, таму што скарга з гэтага поводу была толькі адна. Одна ад блока Прокоп'ева Егорова. Так, таму буду ўсім удзячны за паразуменне і прашу выбарчую камісію
пакінуць нашыя зацверджаныя нумары, наданыя у лёсавым, у адвольным парадку. За гэта я сумленне маё чыстае, тут я адсоткава упэўнены, што я нікому там не намагаўся зрабіць лепшыя ўмовы. Таму прашу пакінуць скаргу без задавальнення і рашэнне у сіле, і менавіта за гэта буду галасаваць. У мяне ўсё, дзякуй. Ярослав, калі ласка. Можно вас, Дмитрий, только попросить патлумачыць, ці я просто не удзельнічаў, калі праводзіліся тэсты. Вы зараз так сказали, что там падчас лісавання мы атрымалі не тыя вынікі, якіх чакалі. Насколько я разумею, лісаванне прадугледжвае, што мы не чакаем іншых вынікаў, акрамя рандомных нумароў. Так. Что вы мелі на увазе? Так, Можа, але з'явіцца ўяўленне, што мы чакалі. слушная заўвага, добра, Ярослав, зараз патлумачу. Калі мы рабілі тэставае лёсаванне, я закідываў гэты промпт у чат GPT і прасіў яго, каб ён надаў кожнай назве ў двукоссі, каб надаў адвольны нумар ад 1 до 12. І ён так у слупок і пісаў назва суб'екта, нумар, ці наадварот, нумар, кропка, назва суб'екта, нумар, кропка, назва суб'екта. І гэта сапраўды нумары гэтыя прысвойваліся у адвольным парадку. Мы гэта неаднаразова прагаралі. А падчас трансляцыі чат GPT проста расставіў лічбы чыслы ад лічбы ад 1 до 12, просто расставіў у произвольным парадку, таму я узяў на сябе адказнасць і То не ў слупок, а ў радок. Так, і не ў слупок, а ў радок. Не ў слупок, як чакалася, а ў радок. Спадарня старшыня, не толькі ў слупок і радок, але не было лічбы насупраць назвы. Вось. Таму я ўзяў на сябе адказнасць, зрабіў другую спробу, і ўжо калі відавочна, што трэцяя была б такая ж самая, вынікі былі б такія ж самыя, я ўжо ўзяў на сябе адказнасць і проста у тым парадку, у якім былі выбарчыя суб'екты пералічаны ў промпце, у гэтым самым парадку я прапанаваў выбарчай камісіі надаць нумары, якія былі ніжэй расстаўлены ў радок. Вось і ўсё. Добра. Дзякуй за гэтае тлумачэнне. Калі дазволіце такі жарт, што нарэшце ў нашай камісіі, у якой большасць юрысты, спатрэбіўся тэолог. Я думаю, што ў пытаннях лісавання я магу прэтэндаваць на некаторы аўтарытэт, і думаю, што лісаванне прайшло як лісаванне. І да, гэтым можа быць незгодны прадстаўнікі спісу, які першы раз мяркуюць, што яны былі нумарам першым, але гэтыя вынікі ўжо таксама апублікаваныя, ўжо амаль тыдзень з таго часу прайшоў. Уже спіс, які ў выніку стаў першым, яго прадстаўнікі публічна выкарыстоўваюць гэты факт у сваёй агітацыйнай кампаніі. І ўжо можна з гэтым як заўгодна гуляцца, абыгрываць гэтую сітуацыю там ужо ў кампаніі, але як выбарчая камісія, я думаю, што мы не маем іншага рашэння, акрамя як заставіць гэтае рашэнне аб лісаванні ў сіле таксама і не задаволіць гэтую скаргу. Прадстаўнікам спіса Пракоп'ева і Егорова прапанаваць выкарыстоўваць іншыя магчымасці ў сваёй прамоцыі. Мы першыя былі першыя. Я не ведаю, як, гэта не наша справа, но все ж таки прыняць тое, што гэтае лісаванне праводзілася як сапраўднае і ніякіх намераў там паўплываць на яго вынікі у нас не было. І все на гэтым. Калі ласка, калегі, выказвайцеся таксама.
Ну, насамрэч ужо ўсё сказана, мне падаецца, даволі слушна даведзена. То бок прэтэнзіяў да працэдуры ў мяне няма, і я прапаную скаргу адхіліць і пакінуць рашэнне камісіі і агучаныя вынікі ў дзеі. Я тоже согласна. Жалобу отказать в удовлетворении жалобы в связи с тем, что и списки уже публикуются под определенными номерами, и отмена этого создаст большие проблемы. Я тоже считаю, что необходимо оставить так, как оно есть, так оно и есть. Поэтому полагаю, что жалобу нужно оставить без удовлетворения. Я згодна з калегамі і таксама па-першае гэта істотна не паўплывае станоўча, нават такая змена, а вот негатыўная акурат паўплывае, таму што насамрэч ужо спісы пачалі сваю агітацыю і рэкламуюць сябе, і зараз гэта ўнясе, па-першае, нейкую такую блытаніну, па-другое, ну гэта не настолькі істотнае пытанне, і тым больш, што апроч, як ужо тут адзначылі мае калегі, апроч скаргі ад Блока Прокоп'ева і Егорова ад іншых удзельнікаў выбараў, да нас такіх пытанняў не паступала, таму я таксама галасую за то, каб пакінуць лёсаванне такім, як яно адбылося, і як адзначыў Зміцер, вось гэтую тэхнічную памылку прызнаць часткай гэтага лёсавання. У тым ліку, ну, калі для кагосьці гэта там выглядала неяк абразліва, альбо, можа, на гэты конт у кагосьці нарадзіліся нейкія канспіралагічныя тэорыі, то я расчарую вас, ніякага умыслу, ні злога, ні там яшчэ якога у нас не было. Это сапраўды тэхнічная такая памылка. Вось, я нагадаю, што мы вельмі хацелі, каб, па-першае, увесь працэс людзі маглі назіраць. І нагадаю, мы, як ужо адзначыў Зміцер, мы уважліва пераглядалі гэтае відэа, і там некалькі разоў у нас былі праблемы з тым, што не шарыўся экран, і мы не былі ўпэўнены, ці бачна людзям, ці не бачна. Таму вось так, выбачайце, калі ласка, калі хтосьці абразіўся гэтым, для кагосьці, можа, гэта важна, там, можа, хто там нумералогіяй там займаецца ці яшчэ чымсьці, але мы пакінем нашае рашэнне без зменаў. Вялікі дзякуй, спадарства. Сёння у нас такі трошки доўгае пасяджэнне атрымалася. Дзякуй вялікі ўсім, хто нас глядзеў. Нагадаю, што на любое рашэнне камісіі у кожнага з вас ёсць магчымасць абскардзіць. Я маю на ўвазе удзельнікаў гэтых рашэнняў. І усім добрага дня. Жыве Беларусь. Дзякуй. Жыве вечна. Дзякуй. Да пабачэння. Жыве вечна. Дзякуй. Да пабачэння, калегі.